прайшло з той страшнай вясновай ночы, калі слова Чарнобыль назаўжды урэзалася ў памяць чалавецтва. Для майго пакалення, якое нарадзілася праз дзесяцігоддзі пасля выбуху на 4-м энергаблоку, гэтая трагедыя магла стаць толькі сухой старонкай у падручнікі гісторыі. Аднак для нас, беларусаў, гэта незагойная рана, жывы боль, які перадаецца з пакалення ў пакаленне. Сёння, разважаючы пра зону адчужэння, я бачу не проста пакінутыя тэрыторыі, а складаны, трагічны дыялог паміж прыродай і чалавекам. У сярэдняй школе нумар 44 імя Мікалая Афанасьевича Лебедзева беражліва захоўваюць памяць пра мінулае. Там дзейнічае музей баявой і працоўнай славы, у якім працуе клуб «Шукальнік». У рамках рэспубліканскай дэкады, прысвечанай 40-годдзю чарнобыльскай катастрофы, у нашым музеі праходзіць цэлы шэраг памятных і адукацыйных мерапрыемстваў, галоўная мэта якіх данесці простую, але жыццёва важную ісціну. Людзі павінны памяць і ведаць, як здарылася катастрофа, якой прычыны і самае галоўнае, як прадухіліць падобнае ў будучыні. Працуючы з архівамі клуба «Шукальнік», я сутыкнулася з гісторыяй, якая ўразіла мяне на глыбіні душы. Гэта лёс Чубары Ніны Ігнацівны, яе жыццё — алюстраванне двух найвялікшых трагедый 20-го стагоддзя. Будучы дзіцём, яна стала малалетняй вязніцай фашызму. Яе родная вёска была датла спалена карнікамі у гады вялікай айчыннай вайны. Здавалось б, чалавек вынес неймаверныя пакуты, але выжыў. Пасля вялікай перамогі вёску адбудавалі нанова, людзі вярнуліся да мірнага жыцця, пачалі расціць дзяцей, хлеб. Але прыйшоў 1986 год, і толькі-толькі адроджаная вёска была знішчана зноў. Гэтым разам нябачным, бязлітасным агнём Чарнобыля радыяцыя зрабіла тое, што не змаглі завяршыць фашысты, назаўжды выгнала людзей з іх роднай зямлі, ператварыўшы квітнеючы край у зону адчужэння. Лёс Ніны Ігнацівны – гэта сімвал неверагоднай стойкасці і адначасова бязмернай трагедыі простага чалавека, які апынуўся безабаронным перад тварам глобальных катастроф. Утварэнне зоны адчужэння – гэта дзіўны і палохаючы феномен. Чалавек, які ўявіў сябе вянком тварэння і пакарыцелем атамнай энергіі, быў вымушаны адступіць, а прырода засталася. За гэты 40 гадоў яна даказала сваю неверагодную сілу і здольнасць да рэгенерацыі. Па словах эколагаў, з радыяцыяй жывёла апынулася ці ледзь не адзінымі гаспадарамі на велізарнай тэрыторыі. І, здаецца, ім гэта падабаецца. Палескі радыятыўна-экалагічны запаведнік – свайго роду рэзервацыя, дзе фаўну практычна не трывожаць. Тут можна сустрэць нават каней пржавальскага, якія прыйшлі ў беларускую зону адсялення суседняй украінскай, і так і засталіся. А яшчэ зуброў. З іх з'яўлення ў запаведніку не выпадкова. Каля 20 гадоў таму тут выпусцілі 16 асобін, а цяпер іх у 10 разоў больш. Па словах назіральнікаў, нейкіх ашаламляльных адрозненняў у паводзінах жывёл у зоне адсялення ў параўнанні з тымі, хто жыве на іншых тэрыторыях, няма. Эколагі кажуць, што ўбачыць звяроў і птушак у запаведніку можна не паглыбляючыся далёка ў лясныя зараснікі. Жывёлы даўно перасталі лічыць рэшткі чалавечай цывілізацыі чымсьці небяспечным і карыстаюцца людской цывілізацыяй. Цяпер нават скрозь асфальт кінутых гарадоў раслі дрэвы. У лясах, якія не ведаюць паляўнічых, распадзіліся рэдкія віды жывёл, з-за чаго зона стала своеасаблівым парадаксальным запаведнікам. Прырода зацягвае свае раны пакінутай чалавечай халатнасцю зялёным дываном. Але для нас, беларусаў, гамяльчан, простых людзей, гэты зялёны рай застаецца за адкрытым. Адчужэнне адбылося не ў прыродзе, яно адбылося ў нас. Мы адчужаныя ад гэтай зямлі уласцівым чалавеку памылкамі. Пра 40 гадоў пасля трагедыі я лічу Чарнобыль нейкім строгім настаўнікам, які нагадвае нам пра тое, што тэхналогіі не церпяць саманадзейнасці. Без памяці няма адказнасці, а без адказнасці няма бяспечнага заўтра.